Пінская сістэма аховы здароўя паступова мяняе сваё аблічча. Грунтоўных змен нарэшце дачакаўся і бальнічны корпус міжраённага анкалагічнага дыспансера. Установу, якая апошнія 10 гадоў мела істотную патрэбу ў кардынальных зменах, нарэшце летась уключылі ў абласную інвестыцыйную праграму. Дзякуючы гэтаму на рэканструкцыю аб'екта з абласнога бюджэту былі выдаткаваны грошы ў памеры 4 300 000 рублёў. Вопрос повышения уровня качества медицинской помощи онкологическим пациентам города Пинска, он назрел очень давно. И мы комплексно подошли к его решению. И основной идеей была реконструкция существующих двух зданий онкологического диспансера, соединив их переходной галереей, мы добились цели объединения их в единый медицинский комплекс. Заказчикам проекта рэканструкцыі выступіла мясцовае ўпраўленне капітальнага будаўніцтва, падрадчыкам пінскае рамонтна-будаўнічае ўпраўленне. Вось так корпус, дзе некалі размяшчаліся 3 аддзяленні другой пінскай гарадской бальніцы, выглядаў яшчэ ў канцы лістапада. Ужо вясной работы на аб'екце паскорылі. З-за хуткага распаўсюджвання каранавірусу дзеля папярэджання магчымага недахопу месцаў для хворых было вырашана максімальна наблізіць тэрмін здачы аб'екта ў эксплуатацыю. Сёння, па словах медыкаў, патрэбы ў дадатковых ложках для хворых на COVID-19 ужо няма, а гэта значыць, што ў бліжэйшы час корпус прыме профільных пациентов. Те условия, которые имелись, они не соответствовали соответствующим требованиям ни по условиям пребывания, размещения пациентов, ни по условиям работы персонала. Поэтому введение в строй этого объекта позволит значительно улучшить условия пребывания пациентов, ну и также улучшить условия работы персонала. У двухпавярховым будынку разместится прыёмнае аддзяленне хірургічнае з аперацыйным блокам і палатамі інтэнсіўнай тэрапіі, а таксама хіміятэрапеўтычнае аддзяленне. У новы корпус будзе пераведзена і неабходнае абсталяванне. У старым будынку разместится аддзяленне дыягностыкі, радыялогіі, з будынка пад знос пераедзе адміністрацыя. Паралельна будзе вырашацца і пытанне аб удасканаленні існуючай тэхнічнай базы. Тяжелое оборудование, так называемое рентгенологическое, это и рентгенотерапевтический аппарат для лучевой терапии, который входит в план поставки централизованный за республиканский бюджет. Это и короткофокусный аппарат, это и мамоскан для скрининга рака молочной железы, также ультразвуковой аппарат. Это все оборудование входит в комплексный план. Что-то планируется поставить в этом году, что-то перенесено в связи с сложившейся эпидемиологической ситуацией на следующий год. Поэтому однозначно оборудованием данный филиал будет укомплектован в процессе в течение этого года и следующего. Комфортные умовы плюс дакладная дыягностыка і кваліфікаванае лячэнне. Такі комплексны падыход паспрыяе не толькі якаснаму аказанню паслуг грамадзянам Беларусі, а менавіта жыхарам Пінскага, Іванаўскага, Лунінецкага і Столінскага раёнаў, але і дасць магчымасць ажыццяўляць медыцынскі экспарт. Магчымасцямі дыспансера ўжо актыўна цікавяцца грамадзяне Украіны і Расіі. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзін, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».